Іван Чыгрынаў. Дзівак з ганчарнай вуліцы. У Залужжы мне сказалі: Адзімідзёнак пайшоў ад нас. Яго ўжо няма ў гарадку. Але ж куды падаўся Дзімідзёнак? Можа, адзін я добра і ведаў гэтага чалавека. Ён паявіўся ў нашым гарадку гады праз 3 пасля вайны і пасяліўся ў хаце да куліхі, адзінокай старой, якая спачатку прыняла яго як кватаранта, каб мець за гэта на старасці якую капейку, бо яму ішла пенсія, але потым адмовілася ад тых грошай. Я ж сустрэў Дзімідзёнка, калі ён лічыўся ўжо на ганчарнай вуліцы старажылам. У нядзелю раніцай стаяў я на падворку і слухаў, як гудуць каля дзядзькавых вулляў пчолы. «Дзімідзёнак ідзе!» — пачуліся раптам галасы. Я азірнуўся і ўбачыў незнаёмага старога, які шыбаваў з клеткай у руцэ сярэдзінай вуліцы. Ён быў невысокага росту, згорблены, з белай бародкай і такімі ж белымі валасамі, што выбіваліся з-пад саламянага брыля. На незнаёмым была выленілая сацінавая кашуля з манішкай, падпяразаная поясам з кутасамі, а на рубчыкавых штанах віднелася некалькі невялікіх латак. Стары хуценька перабіраў нагамі, быццам вельмі спяшаўся куды. Хадзіў ён на дыбачках, таму ўся яго шчуплая постаць у час хады падавалася наперад. «Дзімідзёнак! Дзімідзёнак!» зноў пачуўся крык, і на вуліцу пачалі збягацца дзеці. Але да старога яны не набліжаліся. Трымаліся крыху воддаль або ціснуліся за ім ззаду. А стары ішоў сабе ўздоўж вуліцы і, здавалася, не заўважаў іх. Тады я і прыгадаў, як у свой час таксама басанож бегаў з равеснікамі за дзікаватым Тімкам. Тімка жыў на самым канцы калгаснай вуліцы, але мы і туды забіраліся. І цяпер штосьці падобнае адбывалася. «Неразумнае дзяцінства», — падумаў я. А ўвечары, калі маці прыгнала карову з пашы, запытаў: «Дзімідзёнак, хто гэта?» «Як хто? Ну, Дзімідзёнак і Дзімідзёнак, у дакуліхі жыве». Было відаць, што яна не вельмі ахвоча да маёй размовы, але маўчаць не стала. «І дзеці беглі за ім». Я кіўнуў галавой. «Паршыўцы, лазой трэба сечь блазнюкоў». Яна ўздыхнула і ўзялася пераплятаць свае косы. «Дзімідзёнак такі ж, як і ўсе, чалавек. Праўда, можа, ён нейкі ўжо занадта дзівакаваты». Маці скупілася на словы, і я адчуў, што яна больш клапацілася, каб сын яе не падумаў кепскага пра чалавека. Прыйшоў ён сюды аднойчы вясной і стаў жыць у дакуліхі. А што за чалавек, ды адкуль, каму рупіць? Ці мала людзей пасля вайны па наваколлі без прытулку хадзіла? Вайна нямногім так мінулася, і ў кожнага сваё гора. Можа, і яго гняздо параскідала. Ну і прытупаў чалавек на нашу вуліцу дажываць свой век. Добра, што пенсія ў яго. Здаецца, і дакуліха тады за гэтым пагналася». Маці змоўкла. Ёй трэба было штосьці зрабіць у сенцах, і яна выйшла.
А стары ён аказаўся ўвішны. Гэта я ўсё пра Демідзёнка. сказала яна, калі вярнулася. Дык я кажу, да кулісіна кватаранта пашэнціла. Бывае, дзянёк бегае вакол хаты, корпаецца то ў гародчыку, то двор падчышчае, ды і на вуліцы насупраць да куліхінай хаты не тое, што ля іншых. Чыста! Здаралася мне заходзіць да іх. Ветлівы Демідзёнак гэты, толькі чамусьці неразгаворлівы. Панурыцца і маўчыць, нібы кляймо на ім якое. Всё ж адзін ды адзін дзень пры дні. Але гэта б нішто яшчэ. Маўклівых на свеце таксама набярэцца, і, можа, больш, чым гаваркіх. Ды прыспічыла яму па нейкай патрэбе пайсці ў нядзелю на рынак. То ніколі не хадзіў туды, а тут раптам пацягнула. Можа, што хацеў купіць сабе або да кулісе, і вось якраз з таго часу чалавека быццам падмянілі. А ўсё з-за птушак. І хто іх там надумаў прадаваць, сама не ведаю. Бо ніколі ж раней я не заўважала, каб хто прыносіў птушак на рынак наш. Ну там малако, яйкі, а то ж птушкі. Гандляваць птушкамі, смяхоцце адно. Але ж ён купіў іх і потым зачасціў на рынак. Убачыць птушку і купляе, а некаторым нібы аднаго гэтага і не хапала. Пачалі лавіць і прадаваць птушак, сорам аж. Ну а ён купляе іх і выпускае недзе. Людзі тым часам языкі чэшуць. Дык ён жа перапрадае іх і гэтым самым вунь якую капейку зарабляе. Ніхто ж не ведае, што небарака на сваю пенсію тых птушак купляе. Часам без куска хлеба бывае, да куліха сваім корміць. Нарэшце дайшло да таго, што пачалі прыносіць птушак яму дадому. Тады і не вытрымала да куліха. Спачатку сароміла, потым узяла палена, ды аднаго прагнала з хаты, другога. Глядзіш, і перасталі хадзіць. Але ж стары не кінуў свой занятак. З таго вечара я заўсёды выходзіў з хаты, калі чуў, як крычалі на вуліцы: «Демідзёнак!» Дзеці кожны раз беглі за ім на рынак, і пасля я даведаўся, што яны былі таксама галоўнымі пастаўшчыкамі птушак. Демідзёнак хадзіў толькі пасярэдзіне вуліцы. Я прыкмеціў, што на ім заўсёды была адна і тая сацінавая кашуля, і праз некалькі дзён я ўжо мог сказаць, колькі на яго штанах накладзена латак. У нядзелю ён праходзіў паўз нашу хату двойчы, на рынак і адтуль. Пры гэтым ён ніколі не глядзеў па баках. Але аднойчы ён здрадзіў сваёй звычцы, калі гэта толькі было звычкай. Ён раптам паглядзеў на мяне. І можа таму, што для яго я на гэтай ціхай вуліцы быў чалавек новы, ён нечакана зняў свой руды брыль і павітаўся. З таго разу ён ужо не праходзіў міма, каб хоць не дакрануцца рукой да свайго брыля. Рабіў ён гэта паспешліва, нібы шкадаваў патраціць на непатрэбную справу лішняга часу. Паступова я пачаў лавіць сябе на тым, што ўжо не магу не думаць аб ім. Мяне неяк цалкам захапіў гэты пануры дзівак, і я, напэўна, шмат перажыў бы, калі б аднойчы ён не выйшаў на вуліцу са сваёй клеткай. Што ж за чалавек ён? У паводзінах Демідзёнка мне хацелася бачыць адно звычайнае, няхай нават дзіцячае, захапленне адзінокага старога. Чамусьці не верылася, што ён вось так узяў ды ўзваліў на сябе клопат, які ў астатніх выклікаў спагадлівую усмешку. А можа, ён па прастаце сваёй адно палічыў за зло, а другое за дабро, і тады зрабіў свой дзіўны занятак купляць і выпускаць на волю птушак мэтай таго жыцця, якое яшчэ заставалася за ім,
якое трэба было пражыць. Мяне цягнула да Демідзёнка, і я хутка гатовы быў разам з хлапчукамі бегчы за ім на рынак, хоць і лічыў, што яны гэтым крыўдзяць яго. У далейшым амаль так і атрымалася. Здарылася, што адзін раз Демідзёнак не знайшоў на рынку птушак. Стары вяртаўся адтуль узрушаны. Насупраць нашай хаты Демідзёнак спыніўся. Ён пастаяў крыху непадалёку ад лаўкі, на якой я сядзеў, затым павярнуўся на калгасную вуліцу. Тады я і рашыўся пайсці следам, але ўсю дарогу, пакуль плёўся за ім, адчуваў, што раблю нешта не тое, і мне было сорамна. Демідзёнак між тым не звяртаў на мяне ніякай увагі. Стары, напэўна, нават не чуў за спіной маіх крокаў. Тым часам кончыліся цагляныя будынкі, якіх тут панастаўлялі за апошнія гады, і зноў пачаліся драўляныя хаты, як і на ганчарнай вуліцы. Адно што на калгаснай яны былі ўсе новыя, бо ў вайну вуліца цалкам згарэла, і цяпер людзі адбудаваліся. Неўзабаве Демідзёнак нырнуў у чыюсьці фортку, і на вуліцы я застаўся адзін. Час цягнуўся марудна, тым больш, што я апынуўся ў такім становішчы, калі не ведаў, як жа мне паводзіць сябе далей. Самае горшае, чаго я баяўся, гэта сустрэцца тут з Демідзёнкам твар у твар, бо дагэтуль, хоць і няёмка мне было, але ж я мог яшчэ думаць, што ён не заўважыў мяне. Некалькі разоў я памыкаўся было збегчы куды-небудзь, каб хоць на вочы яму не трапіць, але тая ж неадольная сіла, што пацягнула мяне сюды, цяпер трымала ля форткі, і я вагаўся ў нерашучасці, аж пакуль выйшаў Демідзёнак з хаты. Было позна ўжо што-небудзь рабіць. Демідзёнак прайшоў моўчкі. Пакуль ён праходзіў міма, я стаяў, нібы вадой халоднай абліты. У гэты момант з сенцаў выкацілася жанчына і гукнула праз двор. Колькі ён даў табе? Адказаў ёй танклявы голас з хаты. А божухна, дык ты ж танна аддаў. Заенчыла кабета. А што яны варты, вераб'і тыя, спрабаваў нехта давесці. Варты, закаркаў. Што табе чужых грошай шкада? Не будзь дурнем, хай пускае на вецер, калі ў яго многа іх. Жанчына сказала гэтак і захіхікала. А мне, здаецца, упершыню зрабілася шкада Демідзёнка. Клетку з вераб'ямі, гэта былі сапраўды вераб'і, ён ледзь не прыціскаў да грудзей, быццам чалавек баяўся, што вось-вось падыдзе хто-небудзь і не падумае, адбярэ іх у яго. Накіроўваўся ён за гарадок. Выпускаў Демідзёнак купленых птушак кіламетры за 3. Там, дзе пачынаецца Зінкевічаў луг. Свяціла яркае сонца, булькала ў рэчцы вада. Паветра тут было па-летняму настроена пахам красак, і некранутая яшчэ трава пагойдвалася пад сухім ветрам, і часам здавалася, што недзе на ўзлеску ледзь чутна калоцяцца блакітныя званочкі. Я загледзеўся на гэтае ціхае хараство прыроды і не заўважыў, як неспадзявана перамяніўся Демідзёнак. Стары раптам выпрастаўся, памаладзеў, і ўжо ад таго ранейшага Демідзёнка нічога і не засталося. Ён з нейкім не па гадах дзіцячым захапленнем пазіраў услед сваім птушкам, якія, трапечучы крыламі,
пырхалі з клеткі, і твар яго ўвесь свяціўся. Нарэшце я ўбачыў чалавека, які перажываў вялікую радасць. Дамоў мы вярталіся як харошыя знаёмыя, аднак размовы ў нас не выйшла. Затое цяпер нішто ўжо не перашкаджала мне заходзіць да Дакуліхі. Там я і даведаўся пра самае галоўнае. Да вайны Демідзёнак жыў пад Вітунём, там, дзе лясныя дачы. Служыў ён лесніком. Сям'і ў яго не было, дачка, якой споўнілася пад тую пару, можа, 30 гадоў, жыла замужам у горадзе, і ў яе гадавалася свая дачка. Да бацькі яе, відаць, нішто не цягнула, і яна ні разу не надумала прыехаць. Тым часам пачалася вайна. Спачатку нішто не патрывожыла лясныя дачы, полымя вайны шугала далёка ад іх. Але праз дні вайна дакацілася і да Вітуня. Уначы было відаць, як палыхалі пажары па той бок Дняпра, грымела і варушылася наваколле. Праз лясныя дачы пацяклі людскія натоўпы. Людзей збіралася так многа, што часам нават думалася, ці не зрушыла гэта з месца цэлага паўсвету. Людзі ішлі і ехалі ў копаці і пыле, бежанцы, чырвонаармейцы. І на абочынах дарог разам з пабітымі гаршкамі валяліся закарэлыя крывавыя бінты. Леснікова старожка, у якой жыў Демідзёнак, у тыя дні была поўна раненых. Сам Демідзёнак ад рання да вечара прастойваў ля дарогі і ўсё ўглядаўся ў людскія твары, спадзяючыся сустрэць сваіх. І яму пашанцавала. Ён дачакаўся. Прыйшла дачка. Яна прывяла з сабой 3гадовую дзяўчынку, якая да гэтага толькі ад маці чула, што ў яе ёсць дзетка і што ён жыве недзе на беразе ляснога возера. І, хто ведае, можа, яна не раз уяўляла сабе таго дзетку чарадзеем, а на самай справе атрымалася, што гэта самы звычайны дзед, якіх столькі дзяўчынка сустракала на сваёй вуліцы. Яна доўга з недаверам глядзела на старога, аж пакуль ён не ўзяў унучку на рукі. Дзіця так і заснула ў яго на руках, бруднае, схуднелае і стомленае, бо, відаць, за гэтыя дні нямала пратопала на сваіх ножках. А калі прачнулася, то быў ужо другі дзень, і не было побач мамы. Дачка Демідзёнка пайшла далей, туды, куды ішлі ўсе, а Аленку пакінула з дзедам. Хоць у яго і возера было прыгожае, якое чамусьці называлі мёртвым, і лес стаяў кругом, Аленка плакала. Тады Демідзёнак браў яе за ручку і вёў на дарогу, дзе па-ранейшаму ішлі і ехалі гнаныя горам людзі. Там яна суціхала. А вайна падступала ўжо да самых лясных дач. Паток бежанцаў патрохі радзеў, потым зусім спыніўся, і ў лесе ўжо сустракаліся пераважна толькі салдаты. Пасля і іх не стала, хоць яшчэ доўга чуўся пад Вітунём пошчак кулямётаў. Нарэшце настаў дзень, калі зрабілася ў наваколлі зусім ціха, і на ўсе лясныя дачы засталіся толькі Демідзёнак і яго ўнучка. Рабіць цяпер не было чаго, ды і невядома, дзеля чаго будзеш рабіць. І Демідзёнак сноўдаўся так па лесе, слухаў, як дзень за днём па-новаму пачыналі шумець хвоі. Блізілася восень. Тады прыйшлі да яго
зноў людзі. То былі партызаны. Спачатку яны жылі ў лесніковай старожцы, але з надыходам зімы, калі выпаў снег, перабраліся за мёртвае возера. Зіма тая выдалася лютая, снежная. Мароз лез ва ўсе шчыліны, і ў старожцы даводзілася круглыя суткі паліць у печы. Дзед з унучкай з нецярплівасцю чакалі цёплых дзён. Але аднойчы ў старожку ўварваліся немцы. «Партызан?» Демідзёнак паціснуў плячамі. «Дзе хаваюцца партызаны?» «Не ведаю». «Тады збірайся». «А як яна адна застанецца?» Демідзёнак паказаў на Аленку. «Будзеш разумны, то не застанецца», — адказалі яму. Старога пасадзілі на сані і павезлі ў Вітунь, а Аленку замкнулі ў старожцы. 2 тыдні яго вадзілі на допыт. «Дзе партызаны?» — пыталі кожны раз. Демідзёнак маўчаў. Тады яго кідалі на падлогу і білі. А ўначы, калі выпадала хвіліна заснуць, яму снілася ўнучка і тая прыцярушаная снегам сцежка, якая вяла паўз возера да партызанскіх зямлянак. Ён яшчэ спадзяваўся, што адтуль па гэтай сцежцы прыйдуць па дзяўчынку і з ёй нічога не станецца. 2 тыдні катавалі лесніка. І ўвесь гэты час ён мучыўся ад таго, што пакінуў дзяўчынку адну. Калі ж яго нарэшце выпусцілі на волю, то ён не знайшоў у сваёй халоднай старожцы ўнучкі. На падлозе ляжала адна скалелая сініца. Калі і як яна заляцела сюды, Демідзёнак не ведаў. Да самага канца вайны заходзіўся ў горы стары ляснік. Колькі не шукаў ён сваю ўнучку, знайсці не мог. Пасля вярнулася дачка. Пачуўшы страшную вестку, яна павалілася на лаўку і праплакала ўсю ноч, а раніцай пайшла. Не мог, вядома, застацца ў старожцы і Демідзёнак. Ён пакінуў лясныя дачы назаўсёды, каб нішто больш не нагадвала яму там аб непапраўнай страце. Дні праз 2 я паклікаў да сябе хлапчукоў і расказаў ім усё, што ведаў пра Демідзёнка. Яны разышліся прыціхлыя, з апушчанымі галовамі. Мне здавалася, што гэтым самым я зрабіў нешта добрае, нават, калі хочаце, абараніў спакутаванага старога ад людской надакучлівасці. Дзеці сапраўды больш не даймалі яго. Паступова перавяліся і птушкі на рынку. Неўзабаве іх ужо ніхто не прадаваў у гарадку, хоць Демідзёнак па-ранейшаму бегаў туды са сваёй клеткай. Падышоў час мне ад'язджаць, і я зайшоў развітацца з Демідзёнкам. У сенцах мяне сустрэла Дакуліха. «Ты можаш не заходзіць!» — з дакорам зашаптала яна. «Чалавек вунь перажывае, а ўсё праз цябе. І навошта было гаварыць каму? Ён жа гэтымі птушкамі і жыў адно апошні час». Демідзёнак сядзеў насупраць акна. Ён не павярнуў галавы на мае крокі. І за тыя некалькі хвілін, якія прабыў я ў Дакуліхі, стары не прамовіў ніводнага слова. Пакідаў я Дакуліхіну хату, прыніжаны і разгублены. Я хацеў памагчы чалавеку
загаіць рану. І так няўмела ўзяўся за гэта. Лепш бы не брацца зусім, бо не кожная рана паддаецца лекам, асабліва калі на душы. З таго дня я Демідзёнка не бачыў.